26 сакавіка вітаю на Белсаце кароткі агляд навінаў. Віцебск, Барысаў, Бабруйск, Полацк, Новополацк і Горадня. У гэтых гарадах назіраецца перавышаны эпідэмічны парог захворвання на рэспіраторныя інфекцыі. Партал «Зеркало» атрымаў ад Белполу дакументы з унутранай сістэмы аховы здароўя. Агулам станам на 17 сакавіка ў 18 самых буйных гарадах Беларусі зарэгістравалі амаль 80 тысячаў такіх выпадкаў. Гэта азначае рост больш чым на траціну, калі параўноўваць леташнім паказчыкам. І калі ў 2024 пік захваральнасці прыпадаў на студзень, то ў гэтым сезоне ён паступова расце з пачатку года. Пры гэтым найбольшую колькасць хворых складаюць дзеці. Акрамя вышэй названых гарадоў, пра эпідэмію можна казаць у Віцебскай і Менскай вобласцях, а вось найменш хварэюць жыхары Гомельшчыны і Берасцейшчыны. Папа Рымскі Францішак прызначыў новага нунца ў Беларусі. Ім стаўся нарадзеніц італьянскай Сіцыліі Ініаціо Чефалія. Чефалія працаваў у апостальскіх нунцыятурах у Эквадоры, Таіландзе, у пастаяннай місіі Рады Еўропы ў Страсбуры, а таксама ў Венесуэле. Папярэднім апостальскім нунцыям у нашай краіне быў нарадзенец Харватыі Анте Йозіч. Са сваёй місіяй ён перабываў у Беларусі з 2020 да 2024 года. 13,5 кілаграмаў ртуці знайшлі ў рэчыцы, паведамляецца ў ранішняй зводцы Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Ёмкасць з ртуццю знайшоў у сваім гаражы мясцовы жыхар, ён жа і выклікаў супрацоўнікаў МНС. Тыя забралі небяспечнае рэчыва для утылізацыі. Беларусам прапаноўваюць скардзіцца на якасці адсутнасці ў крамах бульбы. З гэтай нагоды камітэт дзяржкантролю нават запусціў адмысловую гарачую лінію. На гарачую лінію можна паведаміць інфармацыю пра факты адсутнасці ў крамах беларускай плода-агароднінай прадукцыі, уключаючы бульбу, яе якасць і магчымыя факты завышэння коштаў. Званкі на гарачую лінію 191 будуць прымаць сёння да 18-й. Таксама можна высылаць фота і відэа ў тэлеграм-бот КДК. У канцы лютага Лукашенка раскрытыкаваў сваіх чыноўнікаў з прычыны праблемаў з бульбай у крамах. Правяранне гандлёвых сетак выявіла адсутнасць і неналежную якасць прадукцыі ў 13% крамаў. Актыўна скардзяцца на адсутнасць бульбы і нізкую якасць і за высокія кошты карыстальнікі сальных сетак. 25 сакавіка урад на 3 месяцы увёў ліцэнзаванне вывозу бульбы за межы краіны, каб задаволіць унутраны попыт. Крэмль узгадніў з Вашынгтонам спіс расійскіх і ўкраінскіх энергетычных аб'ектаў, на якія мае распаўсюдзіцца мараторый на ўдары. Сярод іх нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы, нафтавыя і газавыя сховішчы, уключаючы насосная станцыя, электрастанцыя, таксама АЭС і дамбы гідраэлектрастанцыяў. Мараторый на ўдары па гэтых аб'ектах мае пратрымацца 30 дзён, пачынаючы з 18 сакавіка, аднак па ўзаемнай дамове можа быць працягнуты. У сваю чаргу прэзідэнт ЗША Дональд Трамп заявіў, што па выніках перамоў у Саудаўскай Аравіі ЗША разглядаюць умовы Расіі для спынення агню ў Чорным моры. Усяго такіх умоваў паводле кіраўніка Белага дому 5 ці 6. Трамп таксама зазначыў, што Владзімір Пуцін, магчыма, цягне час, пазбягаючы заключэння пагаднення аб поўным спыненні агню. Цягам гэтай ночы расійскія войскі скіравалі ў гарады ўкраіны 117 беспілотнікаў розных тыпаў. Згодна з інфармацыяй ЗСУ, збіць удалося 56 ударных дронаў, яшчэ 48 БПЛА знядзеялі сродкамі радыёэлектроннай барацьбы. Сваны ўдар расійскіх беспілотнікаў прыйшоўся па Крывым Розе Днепрапятроўскай вобласці. Мясцовыя жыхары паведамляюць, што дроны ляцелі на горад з усіх бакоў. Было чуваць прынамсі 12 выбухаў, а абстрэл доўжыўся каля гадзіны без перапынку. Аб ахвярах і разбурэннях не паведамляецца. Таксама расійскія беспілотнікі ударылі па горадзе Ахтырка ў Сумскай вобласці. Пашкоджаныя некалькі жылых будынкаў, крама і аб'екты інфраструктуры. Чалавечых ахвяраў, на шчасце, няма. У Беларусі з'явіцца новая купюра з нестандартным наміналам 80 рублёў, паведамляе Нацбанк. Банкноту разам з 2 памятнымі манетамі выпусцяць у абарот 31 сакавіка. Новая банкнота і памятныя манеты будуць прысвечаныя 80-годдзю перамогі над нямецкімі войскамі ў Другой сусветнай вайне. На адным баку купюры намаляваныя помнікі Другой сусветнай вайны, манумент «Мужнасць» у Берасцейскай крэпасці, скульптура «Радзімы маці», а таксама
беларускія архітэктурныя сімвалы. На абароце вобраз маці і дзіцяці, арнамент, кветка, яблыні і буслы на фоне брамы Менску. Усяго выпусціць 80 тысячаў такіх купюраў. Нацбанку асабліва зазначылі, 80-рублёвая купюра ёсць законным платежным сродкам і можа быць выкарыстаная для плацяжоў нароўні з іншымі беларускімі грашовымі знакамі. Яшчэ больш інфармацыі ў вечаровым выданні «Аб'ектыў» у студыі «Белсат». Пачатак о 20-й па Менску. Я ж на гэтым развітваюся. Беражыце сябе і да хуткай сустрэчы.